Добрый дзень, паважаныя гледачы і слухачы канала «Казкі на канапе». Сёння хачу пазнаёміць вас з вельмі прыгожай, яркай кнігай, якая называецца «Сем ружаў». Гэта зборнік казак, казачных гісторый аб ружах. Аўтар гэтай кнігі – маладая беларуская пісьменніца Надзея Ясмінска. З творчасцю Надзеі я знаёма даўно. Нам пашчасціла сустракацца ў свой час у Барысаве. Дарэчы, на маім канале «Казкі на канапе» казачка Надзеі, якая называецца «Асіць мухавец у краіне вясны», прагучала самай першай яшчэ ў 21 годзе. А з гэтай кніжкай «Сем ружаў» я таксама давно пра яе чула, але ніяк не магла знайсці яе ні ў бібліятэцы, ні ў кнігарні. Яна, скажем так, з'яўляецца дэфіцытам. І вось мне пашчасціла ў адной з мінскіх бібліятэк знайсці гэту кнігу. Такую вось прыгожую. Хачу дадаць, што малюнкі да кніжкі стварыла таксама таленавітая мастачка Кацярына Дубовік. Я таксама знаёма з яе творчасцю па іншых кнігах, якія яна ілюструе. І сёння мы будзем чытаць адну з цудоўных казачных гісторый, якая называецца «Блакітная ружа і скарб волаткі». Вось так выглядае ілюстрацыя да пачатку кнігі. Пра што ж гэта чароўная казка пра блакітную ружу? У аднаго заможнага гандляра была служанка, мілая і кемлівая дзяўчына. Толькі вось ростам яна не выйшла, з-за чаго яе часта прымалі за маленькую дзяўчынку. Яна шмат гадоў адзявала адну і тую ж сукенку, з якой ніяк не магла вырасці, і падол гэтай сукенкі быў вышыты ружамі блакітнага колеру. Таму гаспадар стаў называць яе блакітнай ружай. Блакітная ружа насіла драўляныя чаравікі на высокай падэшве, каб здавацца вышэйшай. Але і гэта не надта дапамагала. Бывала, гаспадар казаў якому-небудзь прыяцелю, які часцяком зазіраў да яго: «Што ты, брат, усё ў халасцяках ходзіш? Паглядзі, якая кветка распускаецца ў маім доме. Хай не прыгажуня, але гаспадыня выдатная. Моя ружачка будзе табе добрай жонкай». На што той, прыгледзеўшыся, адказваў: «Не, яна надта малая яшчэ, хай падрасце, тады і паглядзім». І блакітная ружа з пунцовымі ад сораму шчокамі, шлёпаючы велізарнымі чаравікамі, бегла прэч. Будні дзяўчыны былі шэрымі і маркотнымі. Святы таксама не прыносілі радасці. Маленькая служанка амаль не выходзіла з дому свайго гаспадара, таму што саромелася бываць на людзях. Бо ў найлепшым выпадку яе называлі малой, а то маглі абазваць і карліцай. А вечарамі блакітная ружа сядзела ў сваім пакоі і абнаўляла узор на сукенцы. І марыла пра тое, што калі-небудзь жыццё яе зменіцца. Неяк самым звычайным днём гандляр сказаў дзяўчыне: «Увечары ў мяне будзе госць, так што засмаж самага тлустага гусака. А калі да поўначы мы з ім не прыйдзем, не чакай, кладзіся спаць». Блакітная ружа кіўнула і ўзялася за справу. Да вечара яна зрабіла багаты стол: смажаніну, гарнір, хатняе віно. Сама ж сціпла села ў куток, чакаючы гаспадара і госця. Наступіла ноч, але ніхто і не прыйшоў. Тады дзяўчына падрыхтавала госцю ложак у сваім пакоі, таму што больш у доме спальняў не было. А сабе пасцяліла ў вялікім куфары з мукой і крупамі. Спаць на мяшках, вядома ж, не так мякка, як на пярыне, але блакітная ружа была не надта патрабавальнай. Яна апусціла века, каб не перашкаджала святло поўні, і неўзабаве заснула. Сярод ночы яе абудзілі галасы. Гэта гаспадар і госць сядзелі за сталом і размаўлялі. Скрозь дзіркі ў куфры блакітная ружа разгледзела таго, хто прыйшоў. Гэта быў юнак у паходным плашчы.
«І што гэта за дзяўчына такая?» – здзіўлена казаў гаспадар. «Няўжо яна настолькі цудоўная, што праз яе капрызы ты гатовы паўсвету абысці?» «Ой, ды хоць цэлы свет!» – уздыхнуў госць. «Але, можа, такой кветкі зусім няма? Прапаў я тады. Моя прыгажуня заявіла, што выйдзе за мяне замуж толькі калі ў вясельным букеце будзе сапраўдная блакітная ружа». «А маю служанку так і завуць», – усміхнуўся гаспадар. «І яна такая маленькая, што цалкам падойдзе для букета. Але, баюся, твоя нявеста не ацэніць такі жарт». «Добра, хлопча, дам я табе харчоў у дарогу, а то памрэш яшчэ галоднай смерцю, ды так і не ажэніся на сваёй прыгажуні». Далей маленькая служанка ўжо нічога не чула, таму што моцна заснула. Назаўтра блакітную ружу разбудзіў рыб Колаў. Усё трэслася і пагойдавалася. Спачатку дзяўчына не магла зразумець, што адбываецца, але потым здагадалася. Гандляр аддаў свайму сябру куфар з крупамі, нават не зазірнуўшы ў яго. І цяпер яна на фурманцы, якая рухаецца невядома куды. Служанцы падалося, што дом ужо далёка, і таму яна не адважылася вылезці. А хто ведае, што гэта за чалавек? Раптам ён кіне на глухой дарозе. Пакуль блакітная ружа думала, што ей рабіць далей, юнак скіраваў свайго коня наўпрост у густы лес. Праехалі яны крыху па вузкай сцежцы, і раптам конь заржаў і стаў на дыбкі. Дзяўчына прыадчыніла века куфра і ўбачыла пасярод сцяжыны разлапістую яліну. А на адной з галінак дзіўную істоту, ці то чалавек, ці то вожык, чорны, як вугаль, з доўгім хвастом да самай зямлі. «Ну ты, смельчак!» – раптам выгукнула пачвара. «У гэтай частцы густога лесу жыве волатка. Вяртайся назад, пакуль цэлы». Ну, волатка – гэта веліканша, калі па-руску казаць. Але юнак яшчэ мацней сціснуў павады. Ён аб'ездзіў усё вакол, і толькі ў гэты запаветны лес яшчэ не трапляў. Так, лес, канешне, небяспечны, але ж ён поўны цудаў. А раптам сярод гэтых цудаў ёсць ружа блакітнага колеру, адзін і той скарб, які яму патрэбны для сваёй нявесты. «Прабачце», – адказаў вандроўнік невядомай істоце, «але я не магу збочыць». «Тады сцеражыся», – зарагатаў чалавек-вожык і схаваўся ў калючых галінах ялінкі. Юнак абмінуў дрэва і накіраваўся далей. Ехаў, і раптам задрыжэла зямля і схавалася сонца. Перад падарожнікам паўстала вялізная жанчына. Яна не была брыдкай або жудаснай, але выглядала на тое, што вельмі раззлаваная. «Што ты робіш у маіх уладаннях?» – закрычала волатка. «Хіба табе не параілі вярнуцца назад? Я магу цябе лёгка перакінуць цераз увесь густы лес, і тады наўрад ад цябе настанецца хоць адна костка». Юнак саскочыў з воза і бясстрашна падбег да яе. «Вядома ж, вы можаце гэта зрабіць, але спачатку выслухайце мяне, калі ласка. Я зайшоў сюды не з-за сваёй саманадзейнасці. Я павінен вандраваць, каб дагадзіць адной прыгажуні. Інакш яна ніколі не пагодзіцца стаць маёй жонкай». «Ох жа гэтыя прыгажуні!» – з пагардай фыркнула жанчына. «Усё ім падавай на сподачку. Шкада мне цябе, чалавек, але проста так ты адсюль не выйдзеш. Інакш падарожнікі перастануць мяне баяцца і стануць разгуляваць тут, як у сябе дома. Што ў цябе ў фурманцы?» «Куфар з крупамі, мукой ды з іншымі харчамі». «Ну вось, аддасі мне яго, тада такая будзе плата за тваю волю». Волатка выцягнула куфар і ўзважыла яго на далоні. Юнак нізка пакланіўся ёй, ускочыў на коня і памчаўся, пакінуўшы нават фурманку. Ён ведаў, што і так лёгка адкараскаўся.
А жанчына адчыніла вечка куфра і ўбачыла там блакітную ружу. «Бедная, бедная дзіцятка!» – усклікнула Волатка. «Як жа не пашанцавала табе трапіць у мае рукі! Цяпер мне давядзецца цябе забіць!» Дзяўчына ледзь не страціла прытомнасць ад страху, але ўсё ж знайшла ў сабе сілы спытаць. «Ой, ну які вам ад мяне толк? Калі вы з'ясце мяне, то нават нічога і не адчуеце. Я зраблю ўсё, што заўгодна, толькі не забівайце мяне!» «Да я і сама не хачу гэтага рабіць», – уздыхнула велізарная жанчына. «Але мне давядзецца. Яна прымушае мяне гэта, бачыш жалезны ланцуг на маёй шыі? Гэта праклятая рэч. Яна прымушае мяне пазбаўляць жыцця любую дзяўчыну, якую я ўбачу. Вось таму я і хаваюся ад усіх у гэтым лесе густым. Я не магу зняць гэты ланцуг, ён вельмі шчыльна сядзіць на маёй шыі. А засцежка вельмі хітрая, колькі я не пыталася яе распіліць, нічога не атрымлівалася». У блакітнай ружы раптам з'явілася надзея. Яна папрасіла: «Пакажыце мне гэту засцежку». Волатка акуратна ўзяла 2 пальцамі дзяўчынку і паднесла да ланцуга на сваёй шыі. І дзяўчына ўпершыню ў жыцці ўзрадавалася таму, што яна маленькая і худзенькая, бо яна якраз магла пралезці ў адтуліну засцежкі. Калі б блакітная ружа была вышэйшай хоць на пядзю, то ўжо б не змагла праціснуцца туды. Засцежка ўсярэдзіне мела хітры механізм, але маленькая служанка разгадала яго, і ланцуг са скрыгатам распіліўся. Волатка пасадзіла блакітную ружу сабе на плячо, а сама з палёгкай адкінула жалезку далей. «Ты вызваліла мяне!» – прагрымеў яе голас. «Я была такая няшчасная, таму што забіваю нявінных дзяўчат, а цяпер мне не трэба хавацца. Прасі за гэта ўсё, што заўгодна». Ну, спадабалася вам гісторыя? А як былі падзеі далей разварочваліся, я пачытаю вам у наступны раз. А яшчэ пакажу вам ілюстрацыю, як дзяўчынка блакітная ружа змагла справіцца з той засцежкай. Завітывайце на мой канал, і мы будзем чытаць эту казачку далей. Дзякую вам за ўвагу. Да пабачэння.